Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Так. Ой, Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топочка. салют, Рыся. Топа, отклади-ка, ласка, цацки и почастуйся моей кашей. Я специально знайшла рецепт и сама зварила. Не-не-не-не-не-не. Дякуй, не буду. Топа, хіба я часто пропоную тобі кашу уласної варки? Ну, ніколи такого не было. Вось, гэта ўпершыню. Калі ласка, паласуйся кашай сапраўднага волата. Да ну. Грмаў, мне як спартсменцы было вельмі цікава даведацца, чым частуюцца асілкі. І чым? Кашай? Быць такого не можа. Уяві сабе, што можа. Рыся, кашу звычайна дзеці ядуць, а ты пра дарослых асілкаў кажаш. Топачка, усе асілкі заўсёды пачынаюць свой дзень з кашы, а потым яшчэ і перад сном порцыю з'ядаюць. Вось гэта ты здзівіла. Ты лепш не здзіўляйся, а частуйся, пакуль каша цёплая. Не, калі хочаш, еш сама. Топа, я зараз пакрыўджуся, Рмаў. Ну, гэта яшчэ чаго? Па-першае, я вельмі старалася і бегла з гарачай кашай, каб цябе пачаставаць, а ты адмаўляешся да яе дакранацца. Не хачу я есці кашу, і ўсё. І хіба ты не хочаш стаць асілкам? Ты ж заўсёды сапраўднымі волатамі захапляўся і сам марыў стаць адным з іх. Я і зараз мару, і я стану волатам. Толькі ўсё гэта будзе без кашы. Без маёй кашы? Без тваёй, без усялякай. Ой, ни одной лыжачкі кашы я больш не з'ем. Вось дык справы. Рыся, ты можаш гэтую кашу адсюль прыбраць зусім, каб я нават яе не бачыў. Топачка, мне здаецца, што гэтая талерка цябе пужае. Так і ёсць. Што? Асілак Топа боится маленькой талерки каши. Вось дык справы. Ой, ну добра. Раскажу табе, у чым прычына майго страху. Так. Толькі, Рысечка, калі ласка, талерачку трошки далі, а? От ось так во. Так, талерочка, пакуль што пачакай. Цябе наш Топачка чамусьці баіцца. Правильно, няхай там і стаіць. Так, Рысечка, слухай мяне уважліва. Раскажу, што сёння са мной здарылася. Так. Толькі яшчэ трошачкі кашу адсунь ад мяне. Ага, на усялякі выпадак. Вось так. Добра, расказвай ужо. Ой, сёння я размаўляў з нашым дзядулем Дабрадзеем. А ён так уважліва на мяне паглядзеў і кажа: «Топачка, да у цябе каша ў галаве!» Так і сказаў, Рмаў. Няма чаго смяяцца. Усё сур'ёзна і нават страшно. Топачка, я настроилася на вялікую сур'ёзнасць і слухаю цябе. Працягвай, калі ласка. Дык вось, калі дзядуля так сказаў, значыць, ён гэта дакладна ведае. А ты пацікавіўся, чаму ён так сказаў? Што ты? Я спужаўся і як пабег у свой пакойчык і адразу пачаў у люстэрка сябе разглядаць. Ты думаў, што замест галавы ў цябе каша? А што тут яшчэ думаць? Вядома. Топачка, я таксама на цябе гляджу, але твая галава як галава, ніякай кашы я не заўважаю. Рыся, я ж пасля таго, як у люстэрка паглядзеўся, пачаў на галаве стаяць. Як сапраўдны спартсмен? Ну, менавіта так.
стоял и напужался, что моя голова может сплющиться. Топа, а ты перед сустречей с дядулем много каши съел? Да не, одну талерку, да и все. И теперь я ніколи есть кашу не буду. И не уговаривайте меня. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне Рыся і Топа. Добрый вечер, Маша. Ой, Рыся, дзякуй. Я пачаставалася кашай, якую ты прыгатавала. Смаката. Мне, як повару, приємно чуть такое. А вось Топа ніколі больш не будзе есці кашу. Як гэта? Ад кашы столькі моцы з'яўляюцца. А ты жадаў асілкам быць. Ці я нешта блытаю? Ну так, жадал. Але дядуля сегодня сказал, что у меня каша в голове. И я напужался. Вось яно што. Калі табе сказалі, што ў цябе каша ў галаве, гэта значыць, што ты не мог дакладна выказаць свае думкі. Са слоў атрымалася блытаніна, якую немагчыма было зразумець. Топа, так і было? Ну, было. Ой, дядуля пытался у меня про рослины, потому что я хожу на гурток юных биологов. Ой, а ты там займаешься? Рысечка, у тым и справа, что я записался. Сходил туда несколько разов, а потом занятки пропускал. Ой, Топа, а дзядуля думае, што ты там старанна займаешься. І ты нагаварыў яму немаведама што. Ой, Рысечка, ну прыкладна так усё и было. Дядуля параду хацеў пачуць, а ты назбіраў яму ўсё, што толькі мог. Ой, ну так. З твайго адказу атрымалася сапраўдная каша. Топа, каб такога не было, трэба спачатку падумаць, што ты хочаш сказаць, а потым адказваць. А калі я не ведаю, што адказаць? Сумленна скажы пра гэта. Так лепш, чым рабіць кашу з усяго, што прыйдзе на розум. Ой, значыць, сапраўдная каша тут ні пры чым? Ні пры чым, частуйся, калі ласка. Я сілкам станавіся. Ну, дзякуй. А дзядулю я абавязкова раскажу, чаму такая каша у галаве атрымалася. Ось і цудоўна, а зараз самы час глядзець мультфільм. Ой, Рысечка, дзякуй, кашка была такая смачная. А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а пасля адразу бяжым на мяккія падушачкі па цёплыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам
засыпай.